Ольга Адериха ни на секунду не отпускает руку трехлетней дочери. После пережитой ночи она буквально боится оставлять маленькую Сашу без присмотра. В кромешной тьме кто-то или что-то напало на их хозяйство. Цирк за дротом на Радіо Свобода. Вітаєм спадарства у етері Беларусь-1. Адразу до галоўнай тэмы выпуску. У 2 разы сёння падаражэў бензін, бо Чупакабра яго з вагонаў выплескаў. Чупакабра прагрыз вагонаў роўна палавіну. Вынік кошты падвоіліся, такія навіны. Раз-два, транслюе Беларусь-2. Такая навіна, з абменнікаў знікла валюта. У Нацбанку заўважана Чупакабры галава. Ён з'еў даляры без асаблівых пакутаў. Вы думалі, што гэта Мінэканомікі вінавата? Пачакайце, до вас Чупакабра завітае да хаты. Чупакабра прийде, бойся, Беларусь. Ты сядзі под коўдрай і матай на вуз. 20 гадоў, абракадабра, хто ва ўсім вінаваты? Чупакабра, Чупакабра прийде, бойся, Беларусь. Ты сядзі под коўдрай і матай на вуз. 20 гадоў, абракадабра, хто ва ўсім вінаваты? Чупакабра. Навіны на ОНТ, вітаем, добрый вечар. Прайгралі Гішпаніі 0-4, дарэчы, бо Чупакабра вытаптаў газон на полі. Таму нашыя футбалісты бегалі павольна. У Гішпаніі Чупакабры справа і злева, таму гэта для іх зусім не праблема. Добрый дзень, у этэры тэлеканал Лад. Такога няма? Ну і што? Усё роўна сказаць вам рад. Чэргі на мяжы з Літвой звязаныя з тым, што Чупакабра захапіў памежны пераход. Хочаш праехаць? Не будь скупым, пакладзі Чупакабры монетку ў рот. Чупакабра прийде, бойся, Беларусь. Ты сядзі под коўдрай і матай на вуз. 20 гадоў, абракадабра, хто ва ўсім вінаваты? Чупакабра, Чупакабра прийде, бойся, Беларусь. Ты сядзі под коўдрай і матай на вуз. 20 гадоў, абракадабра, хто ва ўсім вінаваты? Чупакабра. Хто краў і забіваў людзей? Чупакабра. Хто на плошчы біў жанчын? Чупакабра. Хто галоўны бандыт і зладзей? Чупакабра. Хто ёсць ганьбай для айчыны? Чупакабра. Чупакабра прийде, бойся, Беларусь. Ты сядзі под коўдрай і матай на вуз. 20 гадоў, абракадабра, хто ва ўсім вінаваты? Чупакабра. Чупакабра прийде, бойся, Беларусь. Ты сядзі под коўдрай і матай на вуз. 20 гадоў, абракадабра, хто ва ўсім вінаваты? Чупакабра. Пераход. Хочаш праехаць? Не будь скупым, пакладзі Чупакабры монетку ў рот. Чупакабра прийде, бойся, Беларусь. Ты сядзі под коўдрай і матай на вуз. 20 гадоў, абракадабра, хто ва ўсім вінаваты? Чупакабра. Чупакабра прийде, бойся, Беларусь. Ты сядзі под коўдрай і матай на вуз. Бензін, бо Чупакабра яго з вагонаў выплескаў. Чупакабра прагрыз вагонаў роўна палавіну. Вынік кошты падвоіліся, такія навіны. Раз-два, транслюе Беларусь-2. Такая навіна, з абменнікаў знікла валюта. У Нацбанку заўважана Чупакабры галава. Ён з'еў даляры без асаблівых пакутаў. Вы думалі, што гэта Мінэканомікі вінавата? Пачакайце, да вас Чупакабра завітае да хаты. Чупакабра прийде, бойся, Беларусь. Ты сядзі под коўдрай і матай на вуз. 20 гадоў, абракадабра, хто ва ўсім вінаваты? Чупакабра. Чупакабра прийде, бойся, Беларусь. Ты сядзі под коўдрай і матай на вуз. 20 гадоў, абракадабра, хто ва ўсім вінаваты? Чупакабра. Навіны на ОНТ, вітаем. Ольга Адериха ни на секунду не отпускает руку трехлетней дочери. После пережитой ночи она буквально боится оставлять маленькую Сашу без присмотра. В кромешной тьме кто-то или что-то напало на их хозяйство. Цирк за дротом на Радіо Свобода. Вітаєм спадарства у етері Беларусь-1. Адразу до галоўнай тэмы выпуску. У 2 разы сёння падаражэў. Добрый вечар. Прайгралі Гішпаніі 0-4, дарэчы, бо Чупакабра вытаптаў газон на полі. Таму нашыя футбалісты бегалі павольна. У Гішпаніі Чупакабры справа і злева, таму гэта для іх зусім не праблема. Добрый дзень, у этэры тэлеканал Лад. Такога няма? Ну і што? Усё роўна сказаць вам рад. Чэргі на мяжы з Літвой звязаныя з тым, што Чупакабра захапіў памежны